14 лет, библиотека номер 2, одинокий Олесь Бадак, одинокий восьмиклассник, хоча познаёміцца. Я стаяў на аўтобуснай прыпынку, і злева ад мяне пахла вёскай, а справа горадам. Злева стаялі драўляныя хаты з агародамі, на якіх ужо ўсё выбралі і цяпер палілі сохлы бульбоўнік. Справа ціснуліся адзін да аднаго панэльныя і цагляныя дамы. Я думаў пра тое, што чалавеку, які свае першыя 17 гадоў пражыў у маленькай вёсцы, а потым столькі ж часу ў сталіцы, наступныя 17 гадоў найбольш комфортна павінен адчуваць сябе ў такім вось невялікім гарадку, дзе ў роўнай ступені можна адначасова быць і гараджанінам, і вяскоўцам. Гэтая думка так захапіла мяне, што, здавалася, ужо не яна жыва ўва мяне, а я ў ёй, не бачачы, што ў гэты момант адбываецца навокал. Таму я нават не заўважыў, з якога боку яна падышла, з таго, адкуль пахла вёскай, ці з таго, адкуль пахла горадам. Я пазнаў яе адразу, хоць мінула ўжо 20 гадоў, як мы не бачыліся. Не скажу, што за гэты час яна зусім не змянілася, але я столькі разоў успамінаў яе, і ўсе гэтыя гады яна паступова старэла, таму што нашы думкі, як вядома, з часам таксама старэюць. Мы глядзелі адно аднаму ў вочы, і па яе вачах я зразумеў, яна таксама пазнала мяне, але гэта не прынесла ёй ніякай радасці. «Добрый дзень», – сказаў я і адчуў, як скура на маім твары расцягваецца ў блазенскай усмешцы. Мне заўсёды здаецца, што калі я упру сабе хваляванне альбо адчуваючы сваю віну, усміхаюся некаму, у мяне атрымліваецца блазенская усмешка. Цікава, ці такое ўжо спрыняла яе тая, каму я усміхаўся. Вы мяне пазналі? Калі б я ведаў, што захачу гэты наш з ёй дыялог, слова ў слова, уключыць у сваю аповесць, то, несамненна, прыдумаў бы больш арыгінальнае пытанне.